Што адбываецца з далярам і беларускім рублём? Пра што гаворыць Лукашенка і чаму ваенкаматы пачалі выклікаць да сябе беларускіх мужчын? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. У беларускай эканоміцы новы рэкорд, але радавацца няма чаму. Курс даляра абнавіў гістарычны максімум. Па выніку сённяшніх таргоў на мінскай валютнай біржы амерыканская валюта падаражэла амаль на 3 копейкі. Цяпер 1 даляр каштуе 3 рублі і 33 копейкі. Гэта плюс 60 копеек ад пачатку года. У той жа час беларуская прапаганда расказвае, што давер насельніцтва да беларускага рубля расце, а да даляра падае. У якасці прычын нібыта нізкі рост цэн і зніжэнне стаўкі рэфінансавання. 9,5%. В-третьих, на рост уверенности белорусов в своей валюте влияет потеря доверия к доллару, нестабильность на мировых рынках, санкционное давление на экономику, рост цен на отдых за границей привели к сокращению внутреннего спроса на валюту. Але як бы тое ні было, з кожным днём доходы беларусаў у далярах зніжаюцца. Сярэдні налічаны заробак у Беларусі цяпер 1933 рублі, а гэта 580 даляраў бруднымі, чыстымі крыху больш за абяцаныя па 500. Лукашенка даў загад падымацца з каленяў. У яго сёння нарада па экспарце беларускіх тавараў і калію. Апошнім часам гэта праблема, бо прыходзіцца займацца экспартам праз парты ў Расіі, а праз гэта падаюць аб'ёмы. У выніку Лукашенка прыдумаў стварыць чарговую камісію, якая будзе займацца экспартам. Узначаліць яе пасол Беларусі ў Расіі Дмітрый Круты. Але самае цікавае тут такая фраза Лукашэнкі. Но мы выстояли, сейчас надо подниматься с колен. Так, стоп. Калі трэба з каленяў падымацца, гэта значыць, на думку Лукашэнкі, мы проста цяпер на каленях стаім. Ці ён меў на ўвазе не ўсю краіну, а непасрэдна сябе і сваіх чыноўнікаў. Але пра каго б ён не казаў, з'яўляецца лагічнае пытанне. А хто нас ці вас паставіў у такую пазіцыю? Захад і санкцыі? Дык яны па шматлікіх заявах самого Лукашэнкі не працуюць. Але ж тады хто? Адказ, напэўна, нават не трэба прагаворваць, бо ён відавочны ўсім, акрамя галоўнага віноўніка сітуацыі. Прапаганда зноў прагаварылася пра сур'ёзную праблему. У перадачы на СТБ вырашылі паразважаць пра беларускія сем'і і аказалася, што ў Беларусі вялікая бяда з нараджэннем дзяцей. Штогод нараджальнасць падае на 10%. Пра гэта расказала намесніца кіраўніка цэнтра маці і дзіця Алена Гашкевіч. Прычым гэта не звязана з палітычнай сітуацыяй у краіне і пачалося яшчэ да 2020 года. Дакладныя лічбы праблемы назваць цяжка. З 2020 года ўлады засакрэцілі статыстыку па нараджальнасці, але партал «Зеркала» падлічыў, што калі верыць агучаным данным адносна апошняй вядомай лічбы, то чакаецца бяда. Атрымліваецца, што за 23 год у Беларусі з'явіцца менш за 57 тысяч дзетак. Гэта жудасны антырэкорд. Такога не было аж з 50-го года. Мы тут удакладнім, што прычына вельмі простая. Гэта грошы. Зусім нядаўна Акадэмія навук публікавала даныя сацыялагічных апытанняў. Там беларусы, якія баяцца заводзіць дзяцей, шчыра адказалі, чаму так. Галоўная прычына гэта страх, што не змогуць забяспечыць сям'ю і адсутнасць магчымасці купіць жыллё. Але ж чыноўніцы, якія прысутнічалі на той жа перадачы, прыдумалі свае рашэнні праблемы. Вольга Шпілеўская, якая кіруе праўладным саюзам жанчын, заявіла, што трэба проста вярнуць моду на шматдзетныя сем'і. Гэтым, на яе думку, мусяць актыўна займацца прапагандысты. Таксама Шпілеўская прывяла ў прыклад Узбекістан. Кажа, што там нараджаюць шмат, бо туды не прыйшла заходняя культура. Гэтую арыентацыю на Узбекістан падтрымала і іншая госця перадачы Анастасія Баброва. Яна кіруе цэнтрам чалавечага развіцця і дэмаграфіі Інстытута эканомікі Беларускай акадэміі навук. Баброва кажа, ва Узбекістане, маўляў, не думаюць, што спачатку трэба адвучыцца, пабудаваць кар'еру і купіць жыллё, а адразу нараджаюць. І на думку Бабровай, такі ж падыход цяпер трэба вярнуць у галовы беларускіх жанчын. Маладых хлопцаў з вайсковымі білетамі на руках масава выклікаюць на паўторны медагляд у ваенкаматы. Справа ў тым, што сёлета змяніліся крытэрыі годнасці выпускнікоў і з некаторымі дыягназамі, з якімі раней у войска не бралі, раптам стала можна праходзіць тэрміновую службу. Напрыклад, з атлусценнем другой ступені, блізарукасцю ад 6 до 8 дыёптрый і нават гемароем. Выданне «Люстэрка» апублікавала некалькі гісторый беларусаў. Яны даволі стандартныя. Пазванілі і
запрасілі ў ваенкамат альбо даслалі позву па пошце. У выніку некаторым з суразмоўцаў давядзецца ісці служыць. Тут варта адзначыць, што па законе позва павінна быць выдадзена пад подпіс прызыўніку альбо ён мусіць распісацца за атрыманне заўмоўнага ліста з ёй. Іншыя выклікі кшталту тэлефоннага законнай моцы не маюць. І яшчэ пра ўзброеныя сілы. Па даручэнні Лукашэнкі распачаўся чарговы этап праверкі беларускай арміі. Па трасах у Мінскай і Віцебскай абласцях будзе ездзіць вайсковая тэхніка. Таксама задзейнічаюць і авіяцыю. Кіраваць мерапрыемствамі будзе дзяржсакратарыят Рады бяспекі. Чарговая крыміналка. Губазік распачаў справу супраць 60 арганізатараў і удзельнікаў марафону салідарнасці з палітвязнямі «Нам не ўсё адно», які праводзіўся ў канцы ліпеня. Тады на YouTube-каналах незалежных СМІ, у тым ліку нашай Нівы, шоу эфір з запрошанымі гасцямі, а гледачам прапаноўвалі рабіць данаты. За 2 дні марафона сабралі 574 тысячы еўра. А былога мінскага рэстаратара Вадзіма Пракоп'ева зноў будуць судзіць. І зноў завочна. Мінулы працэс адбыўся пару месяцаў таму. Пракоп'ева абвінавацілі ў цэлым букеце артыкулаў па справе аб падпале дома Гайдукевіча. Тады экс-рэстаратара завочна асудзілі на 25 гадоў. Цяпер жа будзе новы суд. Сярод абвінавачванняў абраза Лукашэнкі і паклёп на яго, удзел ва ўзброеным фарміраванні, распальванне варожасці. Нагадаем, што завочна асуджаны лукашэнкаўцамі Вадзім Пракоп'еў спакойна жыве і працуе за мяжой. Ці памятаеце вы жудасную гісторыю з катаваннямі і забойствам шматдзетнымі бацькамі свайго малога дзіця? У Слуцку пачаўся суд над імі. Нагадаем, што 3гадовы хлопчык Сямён памёр ад чэрапна-мазгавой траўмы ў студзені гэтага года. Перад смерцю яго не кармілі і пастаянна збівалі. Чым была звязаная такая нянавісць да малога, да канца незразумела. Цяпер бацьку Аляксандру Таратуце пагражае расстрэл. Маці Анастасіі 25 гадоў калоніі. У іх засталося яшчэ 4 дзяцей. Калі у вас шмат кніг, вы можаце зарабіць 2000 рублёў. Інтэрнэт-крама ОЗ да свайго 24-годдзя шукае ўладальніка найвялікшай прыватнай бібліятэкі. Для ўдзелу трэба да 15 кастрычніка даслаць фота і запоўніць форму на сайце крамы. Кнігазбор абавязкова павінен быць прыватным. Ну і кнігі пажадана не толькі мець, але і чытаць. Арганізатары могуць спытаць удзельнікаў пра змест. Пераможца атрымае 1999 рублёў на набыццё новых тавараў у інтэрнэт-краме. Пакуль вашыя бабулі марынуюць агуркі, маладая беларуска марынуе грошы. Дзяўчына 9 месяцаў збірала манеткі ў слоік на 1,5 літры. Пасля выклала вынік у TikTok і сабрала больш за 2 мільёны праглядаў. За такі час у слоіку набралося манет на 2230 рублёў. Грошы дзяўчына плануе патраціць на адпачынак і паход да касметолага. Трагікамедыя ў Салігорску. Мясцовы жыхар скраў для жонкі куртку, а тая ёй не спадабалася. Сітуацыя была наступная. Мужчына заўважыў у краме жаночую куртку, якую нехта забыўся. Ну, мужчына і прысабечыў сабе гэтую рэч. Прынёс сваёй жонцы, маўляў, вось табе падарунак, але куртка не падышла. Аказалася і маленькая, і увогуле на жаночы густ не вельмі. А пасля па шчодрага мужа прыйшла міліцыя. Яго знайшлі па камерах назірання, і цяпер мужчыну пагражае да 3 гадоў калоніі. Вельмі любіце каву? Ёсць незвычайная прапанова. Мінскае бістро «Акно» прапануе новы сет. У ім гіганцкі кубак кавы і велізарны макарон. Кубак выглядае так. У ім 6 літраў кавы. Што будзе з арганізмам, калі выпіць увесь, невядома. І хутчэй за ўсё нічога добрага, але ж фоткі для інстаграма дакладна атрымаюцца неблагія. Праўда, гэтая прапанова абмежаваная. Толькі 3 такіх сеты на дзень. Так што чакаем гіганцкую чаргу па гіганцкую каву. Колькі каштуе карціна Марка Шагала? У Празе прадаюць твор знакамітага ураджэнца Беларусі. Карціна пад назвай «Мацярынства на сінім фоне» была напісаная ў 1976 годзе і да смерці мастака знаходзілася ў яго доме. Пасля трапіла ў прыватную калекцыю. У цэнтры кампазіцыі маці, якая трымае на руках дзіця, нахіліўшы да яго галаву. На фоне пазнавальны антураж старой беларускай правінцыі. Стартавы кошт карціны 12 мільёнаў чэшскіх крон, а гэта 480 000 еўра.
І ў канцы забаўная жыццёвая гісторыя. Учора ў Кіеве прайшоў нефармальны саміт міністраў замежных спраў краін Еўрасаюза, але на яго не трапіў шведскі міністр Тобіас Більстром. Як аказалася, дыпламат проста забыў пашпарт. Нейкім чынам ён здолеў дабрацца да польска-украінскай мяжы, але памежнікі не дазволілі яму уехаць ва ўкраіну. У выніку Більстрому давялося адмовіцца ад 8-гадзіннай паездкі на цягніку ў Кіеў. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.